Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – пытанне «Чаму?». Гісторыя не паслядоўнасць падзей, а драма, якая апавядае пра асабістыя адносіны Бога і чалавека. Зараз я вывучаю 3-4 кнігі царстваў. Там распавядаецца пра жыццё ізраільскага народа ад апошніх дзён цара Давіда да вавілонскага палону. Аўтар распавядае пра перыяд у 400 гадоў. Гэта апавяданне пра залатое стагоддзе Ізраіля, пра падзел імперыі на паўночнае і паўднёвае, пра цяжкую гісторыю і трагічны канец, асірыйскі і вавілонскі палоны. Калі пісаліся гэтыя кнігі, юдэі знаходзіліся ў Вавілоне, без зямлі і храма. Яны жылі з пытаннем «Чаму?». Чаму яны апынуліся ў палоне? Як так выйшла, што народ Божы страціў запаветную зямлю? Кнігі – гэта асэнсаванне тых падзей, якія здарыліся з габрэямі. Аглядаючыся назад, мы лепш бачым Божыя ўрокі. Даследчыкі лічаць, што аўтар 3-4 кнігі царстваў глыбока разважаў над кнігай «Другі закон». Штосьці падобнае здарылася ў нядаўняй гісторыі, якая закранула землі Беларусі. У абласной бібліятэцы імя Горкага захоўваецца арыгінальны фрагмент радзівілаўскай бібліі. Ён адрозніваецца ад звычайных асобнікаў як сваёй гісторыяй, так і зместам. Не проста падборка біблійных кніг, а ідэйная лінія. Фрагмент складзены ў другой палове 19 стагоддзя. Што гэта быў за час? Перадзел тэрыторый. Час шматлікіх пытанняў. Змешчаныя ў фрагмент кнігі распавядаюць пра тое, што народ ізраільскі атрымаў зямлю і пабудаваў храм. Але страціў усё. Засталося толькі асэнсаванне таго, што здарылася. Чаму? Ведаеце, што падкрэслена ў фаліянце? Верш з кнігі Сіраха 10.8. Валадарства пераходзіць ад народа да народа па прычыне несправядлівасці, крыўд і любаздзірства. Калі няма фізычнай мяжы, патрэбна духоўная. Апошняя кніга фрагменту «Пасланне да рымлянаў». Гутарка пра жывую веру, нягледзячы ні на што. Насамрэч, не так важна, дзе ты, важна, хто ты. Нядаўна ў мяне была размова з адным гісторыкам пра савецкую спадчыну. Ён сказаў, што шматлікія людзі хворыя мінулым. Беларусы страцілі сябе, сваю гісторыю, сваю культуру, сваю мову, сапраўдныя каштоўнасці. На жаль, для шматлікіх людзей Беларусі савецкае мінулае роднае. Я сёння пытаю, чаму? Адзін з адказаў – слабая царква. Наш вядомы беларускі пісьменнік, паэт, драматург, перакладчык і ў адным з інтэрв'ю казаў: «Хто забывае мінулае, той павінен будзе перажыць яго яшчэ раз». А я думаю, што нам трэба пераасэнсаванне ўласнага і гістарычнага мінулага. Я зусім нядаўна знайшоў новыя факты пра свайго прадзядулю. Ён выгадоўваў валоў, а таксама ў 60-е гады быў евангельскім хрысціянінам і актыўным слухачом хрысціянскага радыёвяшчання. Калі я даведаўся пра гэта, я падумаў, а чаму ён прыняў рашэнне выгадоўваць валоў і чаму стаў хрысціянінам? Колькі разоў перад намі паўставала пытанне «Чаму?». Нашы маленькія дзеці – чамучкі. Іх увесь час непакояць усё новыя і новыя пытанні. Кожны крок – чаму? Адзін мой знаёмы расказаў пра крах свайго сямейнага жыцця. Ён разводзіцца з жонкай. Перад ім востра стаіць пытанне, чаму не атрымалася захаваць шлюб. У кожнага з нас ёсць пытанне да бацькоў, да кіраўнікоў, да царквы, да дзяржавы. Сёння, як і заўсёды, пытанняў больш, чым адказаў.
У канцы 90-х гадоў быў паказаны драматычны фільм «Амерыканская гісторыя Х». Гэта фільм пра ілжывыя перакананні і расчараванне. Да галоўнага героя ў турму прыйшоў школьны настаўнік. Ён вырашыў падтрымаць свайго былога вучня, прынёс яму кнігі і сказаў: «Ты не атрымліваеш адказы, таму што задаеш не тыя пытанні». У Бібліі ёсць галоўнае – не толькі чаму, але і як. Недастаткова ведаць прычыны трагедыі, значна важней знайсці выйсце. Апостол Павел у 4 раздзеле першага паслання да фессаланікійцаў хвалюецца за вернікаў. Ён жадае, каб яны былі паспяховымі ў спазнанні Бога, каб яны адрозніваліся ад навакольных людзей і жылі па запаведзях. Ён чакае, што яго сябры стануць прыкладам сапраўднага хрысціянства. Вось чаму ён заклікае іх у адносінах адно да аднаго не пераходзіць мяжу. Пра гэта напісана ў папярэдніх вершах. Нельга паступаць з братам супрацьзаконна і карысталюбна. Кожны з нас спытае, чаму? Прачытаем адказ Паўла. «Бо паклікаў нас Бог не да нячысціні, а да святасці. А таму непакорлівы ёсць непакорны не чалавеку, а Богу, які і даў нам Духа свайго святога». Першае пасланне да фессаланікійцаў, 4 раздзел, 7 і 8 вершы. Кароткія сказы. На першы погляд нічога новага. Мараль у стылі апостола Паўла. Аднак гэтыя некалькі прапаноў глыбіня сэнсу. Мы з вамі пакліканыя да святла, святасці. Вядома, наша святасць – гэта не толькі праменьчык святла, але і вынік паклікання. Чытаючы вершы Паўла, я думаю пра тое, што раней быў глухім, але зараз чую. Першае, я пачуў яго голас. Мне распавядалі людзі, якія займаюцца турэмным служэннем, што сёння рэлігійная літаратура вяртаецца з турмаў. Бібліі, бандэролі не даходзяць да вязняў. Як правіла, злачынцы глухія да законаў дзяржавы і нормаў грамадства. Змяніць іх можа не сістэма, а Евангелле. Адзін веруючы чалавек у савецкі час сказаў свайму ўнуку: «Да ўлады прыйшлі бандыты. Уцякай з гэтай краіны ці заставайся і нясі Евангелле». Калі мы пачулі голас святога, калі Біблія для нас стала кнігай святасці, далей нам трэба паказаць, што адносіны з Богам працуюць. А таксама, што біблейскі голас гучыць да майго сэрца. Які вынік змены. Чытаючы вершы Паўла, я думаю пра тое, што раней быў жабраком, але зараз стаў багатым. Саламон пісаў, што ў доме праведніка багацце, і галоўныя скарбы нематэрыяльныя. Павел таксама кажа, што Бог даў нам Духа Святога, а гэта значыць, што, другое, я прыняў яго дары. Кожны разумее, што сіла ў ім. Мы ўжо казалі, што хрысціянства – гэта не багаслоўскія ідэі, а адносіны. Летась мне прыйшлося быць на адной канферэнцыі ва ўніверсітэце. Мэта – распавесці пра працу евангельскіх цэркваў у горадзе. Я пачаў з аповеду пра сваю бабулю. Блізкае знаёмства з яе хрысціянствам паўплывала на мяне. Бог да нас бліжэй, чым можа знаходзіцца чалавек. Ён на адлегласці працягнутай рукі. У 99-м псалме напісана, што мы яго. Чалавек, які пагадзіўся прыняць дарунак Духа Святога, адкрыў свой розум і сэрца для Бога, і ён шчаслівы. І самы вялікі скарб, і самы вялікі дарунак нашага жыцця – гэта Господ. Ён каштоўней за ўсё астатняе. Чытаючы вершы Паўла, я думаю пра тое, што раней быў неразумным, але зараз разумею тое, што паслухмянства Богу не цяжар, а дабраславенне. Таму трэцяе, я зразумеў яго волю. Павел кажа пра непакорлівасць і паслушэнства як лад жыцця. Вось чаму паслухмянства павінна праймаць маё хрысціянства. Яго воля зразумелая. «Выбяры мяне», звяртаўся Ісус да маладога чалавека. «Зразумей», казаў кожнаму, «усё, што ты зрабіў іншым, зрабіў мне, не зрабіў іншым, не зрабіў мне».
і вучні павінныя былі пачуць хатняе заданне на гары ператварэння. Хрыста слухайце. Сябры, я пачуў яго голас. Я прыняў яго дары. Я зразумеў яго волю. Чаму жыць нельга па-ранейшаму? Я ведаю Господа. Як мне жыць? Толькі ім. Почему покой на душе моей, когда буревой слышен все сильней? Почему меня не страшит гроза? В ночь глядят из дня, не смутясь глаза. Стало страшно жить, говорят кругом. Нужно дорожить каждым светлым днем. Дорожите каждым днем. У меня в душе тишина, покой. Вижу впереди огонек святой, и на огонек я домой иду. И хоть путь далек, знаю, что дойду. Я давно не здесь, сердце мое там, где спасение есть страждущим сердцам, где спасение сердцам, где ни бурь, ни волн, где не слышно гроз, где любовью полн ждет своих Христос. Потому покой на душе моей, когда буревой слышен все сильней. Потому меня не страшит гроза, в ночь глядят из дня, не смутясь глаза, не смутясь глядят глаза. Я давно не здесь, сердце мое там, где спасение есть страждущим сердцам. Потому покой на душе моей, когда буревой слышен все сильней. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.